Як жывецца, спяваецца, пішацца, малюецца ў эміграцыі культаваму беларускаму спеваку, мастаку, літаратару, лідару шматлікіх музычных праектаў Лявону Вольскаму. І што трэба рабіць, калі чаканне дастала. Пра гэта пагаворым з самім Лявонам Вольскім напярэдадні ягонага канцэрту ў Празе і Брне. Я Ганна Союз, вітаю ўсіх на канале Свабода Прэміум. Добры дзень, Лявон. Я Лявон Вольскі, вітаю таксама ўсіх на канале Свабода Прэміум. Рады з вами сустрэцца сёння. Ну і давай пачнем з канцэрту ў Празе і Брне. Што чакае тых, каму пашанціць паспець купіць квіточак? Гэта будзе такое эксклюзіўнае шоу, таму што першы раз цэлы канцэрт мы сыграем разам з Алесем Ясінскім, такім супер інструменталістам, які грае на баяне і на розных іншых такіх рэчах. Ну, вось мы мелі такую грунтоўную рэпетыцыю з Алесем, і я ўпэўнены, што ўсё у нас атрымаецца вельмі добра, як мы любім, што разам з вамі, з публікай мы пасмяемся, пасумуем, падумаем, размаўляем. Ну, все як заўсёды на такіх цёплых акустычных канцэртах, хатніх, камерных. Ну і музыкі будзе шмат таксама. Тым болей, паўтаруся, яна будзе такая непадобная на нашы звычайныя прыезды з гітарыстам Павлом Трыбуцём, а тут вось будзе якраз іншая такая палітра музычная будзе. Не ведаю, як дакладна это называецца, ці то кнопачны акардэон, ці то это называецца баян. Я не вельмі абазнаны, якраз это такі гатунак інструментаў, якія мне не даваліся калісьці, і я магу толькі адной рукой нешта зграць там на акардэёне, а так для мяне это загадка, это інструменты, тым болей хочацца зняць капелюш перад тымі, хто так віртуозна валодае тэхнікай ігры на іх. Ну і выглядае, што беларусам у Варшаве, у Вільні, у Рызе, у іншых гарадах еўрапейскіх проста не пашанцуе, таму што Алесь Ясінскі не дабярэцца выступіць толькі ў Празе, і будзе сапраўды эксклюзіўны канцэрт. Ну так, але мы паглядзім, калі ўсё складзецца выдатна, то мы можам паўтарыць дзесьці, запрасіць Алеся куды-небудзь у іншы горад з нагоды, калі ўсё будзе складацца. Ну паглядзім, гэта залежыць ад таго, як зоркі складацца. Вот потому, як я сачу ў сацыяльных сетках, па анонсах канцэрту, у меня ўражанне, што проста іх неверагодна многа. І неаднойчы спрабавала взяць інтэрв'ю альбо Вольскі, альбо ў дарозе, альбо на рэпетыцыі, альбо ўжо выступае. Можна падлічыць, колькі прыблізна было канцэртаў за мінулы год, за пазамінулы год, колькі ў сярэднім? Ну, мы не лічым канцэрты звычайна. Канцэрты, яны вельмі розныя. Бо, напрыклад, мы ўвосень з'ездзілі такі грунтоўны заходні канцэртовы тур, але гэта былі канцэрты сольныя. Толькі я граў з гітарай адзін. Таму там было болей всякіх размоваў, можа быць, стендапа, нават інтэрактыўнай працы з публікай. Нават не праца, а проста інтэрактыву з публікай. Гэта было досыць весела і нязмушана, я б сказаў. Вось. А ёсць канцэрты, калі мы едзем усім гуртом. Гэта крыху іншая стылістыка. Гэта мы там працуе ўжо канцэртовая агенцыя, у нас ёсць зарэзерваваныя нейкія пляцоўкі. Звычайна это Польша, але мы ездзілі ў Мюнхен таксама. Мюнхен ехаць вельмі далёка бусам, безумоўна, гэта 12 гадзінаў. Вось. Але, здараецца такое. Ну і вось мы тады выступаем электрычна, і гэта ўжо іншая стылістыка, гэта адреналін, гэта там стэйдж-дайвінг і ўсё, што патрабуецца, і ўсё, што чакаецца да электрычнага, такі драйв адреналінавага канцэрту. А бываюць, паўтаруся, такія камерныя акустычныя канцэрты, дзе можна размаўляць з публікай, дзяліцца ўражаннямі ад жыцця, ад навакольнага асяроддзя, ад усяго, што нас атачае. Гэта таксама вельмі каштоўна і вельмі для мяне істотна. Але колькі за год, відаць, болей, чымсьці было ў Беларусі, таму што ў Беларусі можна было сабе дазволіць, раз на год адзін тур па абласных цэнтрах, яшчэ па парачцы гарадоў, тыпу Светлагорска, дзе ёсць нейкая прамысловасць, якая дазваляе гораду, прыймаць гурты. Вось. Відаць, што болей цяпер
Потому што яшчэ таму, што раней таксама практыкаваліся замежныя заходнія выезды, але столькі беларусаў не было за мяжою. Значна меней людзей збіралася і цікавілася этой музыкай. А ці ёсць адчуванне, што гэта канцэрты, што гэта гастролі ў эміграцыі, ці гэта Беларусь? Не, ну безумоўна, гэта не Беларусь, і з аднаго боку гэта не так утульна, як магло б быць у Беларусі. З іншага боку, гэта не абцяжарана всякімі зносінамі беларускімі з кіраўніцтвам якога-небудзь дома культуры раённага, абласнога, ці то там прыходам на канцэрт розных упаўнаважаных асобаў, якія мусяць праверыць змест таго, што ты выконваеш. І гэта заўсёды безумоўна непрыемна для артыста тое, што такое адбываецца ў Беларусі. І адбывалася раней, цяпер ужо высвятляецца там за гадзіну да канцэрта, што раптам вада там цячэ, ці штосьці пажарнікі знайшлі, да, такая традыцыйная была праблема. Ну, але гэта было досыць даўно, гэта было яшчэ да падзеяў 2010 году. Все гэтыя раптоўныя паломкі і там недарэчнасці, штосьці там вода пацекла, нешта з каналізацыяй не тое, там жырандоля абвалілася. Гэта здаралася, але потым пасля 2010 года ўзяліся так, што просто немагчыма было дабрацца да гэтай пляцоўкі. І ўсе былі загадзя папярэджаныя, што канцэрт такіх і такіх выканаўцаў лепей не праводзіць, таму пасля 2010 году ўжо такіх недарэчнасцяў, як там вода, там, каналізацыя, ўжо гэта не патрэбна было гэтым займацца. Было і так усё зразумела. Ну, а вот у гэтых канцэртах няма чыноўніка, але ёсць арганізатары, сетка арганізатараў, людзі, якія жывуць у гэтых гарадах і дапамагаюць. Ці яна ўжо так склалася прафесійна? Як гэта працуе? Як гэта арганізоўваецца? Ну, бывае па-рознаму. Я ж кажу, калі гэта прафесійны электрычны канцэрт, дык усім займаецца канцэртовая агенцыя, і ўсё ідзе па наладжанай абсалютна схеме. Калі гэта вось такі аматарскі, як бы у нас заходні тур, ведаеш, напрыклад, у Нямецчыне, ці то у Аўстрыі, ці то ў Швайцарыі людзі дастаткова шмат правялі канцэртаў ужо, ініцыятары. Напрыклад, суполка «Разам» нямецкая. Яны абазнаныя ў гэтым, яны ведаюць, што трэба. Мы ім дасылаем таксама патрабаванні па гуку, напрыклад. І ўсё гэта выконваецца, людзі досыць актыўна ходзяць. Ну, нам вельмі спадабаўся тур. Гэта было такое... Я ўсё баяўся, што будзе як раней. А раптам, ну, як раней, это да 2020 году, а раптам людзі ўжо забыліся на эту Беларусь, на гэтую музыку, раптам яны ўжо асіміляваліся, раптам ім ўжо не вельмі трэба, але паўсюль было людна, я сказаў бы. Страшна мне запытацца нават, можна музыку пражыць з канцэртаў вот у такой сітуацыі цяпер? Такому музыку, як Лявон Вольскі, легендзе беларускага року? Я нават не ведаю з канцэрту. Ну, мне ёсць яшчэ аўтарскія выплаты, як мінімум. Ну, я ж не іх жыву. Страшна нават адказваць, але так атрымліваецца, што быццам бы можна. А як выглядае ўсё это лагістычна на бусіку, з горада ў горад, хто за рулём, што адбываецца ў гэтым бусіку? Ну, калі мы едзем электраскладам, дык за стырном едзе той, хто мусіць ехаць, а музыкі едуць унутры і рыхтуюцца да канцэрту маральна. Вось, з горада ў горад, гэта звычайная тур альбо траса, як гэта называецца. Калі мы едзем таким кароткім складам, я з гітарыстам ці я проста з гітарай, тады я еду за стырном свайго аўтамабіля і проста мы з месца на месца перасоўваемся такім чынам. І ўсё везем з сабою. Я неаднойчы была на тваіх канцэртах у Празе і бачыла, як мянялася аўдыторыя ў розныя гады. Заўсёды было вельмі шмат людзей, а часам вот, прыходзіш, вельмі многіх ведаеш, і часам прыходзіш і нікога не ведаеш, абсалютна новыя людзі. Як мяне вот, за 35 гадоў музычнай кар'еры, вот, як бы ты сваю аўдыторыю характарызаваў? Як яна мянялася, як яна павялічваецца, узростава, якасна, яшчэ як?
Ну, на пачатку это былі студэнты ў асноўным, это людзі, якія імкнуцца да адукацыі, да чагосьці новага, іх цікавіць усё новае, новая музыка, тады это была новая музыка. Вось з цягам часу пачалі прыходзіць людзі з дзецьмі. Цяпер гэта ўжо абсалютна такі, я б сказаў, шмат пакаленняў. Прыходзяць і дзеці, прыходзяць і студэнты, прыходзяць і тых, што хадзілі раней уже са сваімі дзецьмі, некаторыя дзеці ўжо і студэнты. Ну, карацей, вельмі рознаўзроставая, такая рознаплянавая публіка цяпер. Як шмат неафітаў прыйшло на канцэрты пасля 2020 года і вот наступныя гады? І як яны мяняліся за гэта амаль 5 гадоў? Ну, шмат, бо вельмі шмат людзей у Беларусі наогул не цікавіліся раней беларускай музыкай да 2020 года. Яны лічылі, што гэта нешта, ну, такія штампы яшчэ савецкія, што беларускай не можа быць якаснай, што значна лепей робіцца ў Маскве і Санкт-Петербурзе, а лепей за ўсё ў Галівудзе. Але з цягам часу, вось пасля, ну і але больш за ўсё пасля 2020 году вялікая колькасць людзей абудзілася і пачула ў гэтых словах і ў гэтай музыцы тое, што там насамрэч было закладзена. І мне неаднойчы пісалі людзі, што вось, маўляў, раней не разумелі, што ў гэтым знаходзяць, а цяпер вось зрабіліся ведушчыя, пачулі таксама усе гэты нюансы ў тэкстах, у музыцы і вельмі хочуць патрапіць на канцэрт. Ну, шмат такіх і прыходзіла на канцэрты, тым болей, што ну, мы ж ведаем, што вельмі значная колькасць людзей пасля падзеяў 20-х і пазнейшых падзеяў негатыўных вельмі ў Беларусі з'ехала, і цяпер куды не прыязджаеш, у якую краіну ты не трапляеш, паўсюль вельмі шмат беларусаў, якія да ўсяго яшчэ цяпер неабыякавыя, бо раней было так, што беларус з'язджае і там раствараецца ў гэтай, падлучаецца там, напрыклад, да расійскай дыяспары ці то да украінскай, а беларускай як бы і не існуе. Так ёсць нейкія такія маленькія групоўкі, якія яшчэ пасвараныя між сабою, напрыклад, іх там 3 ці 5, і гэтыя з першай не размаўляюць з другой. Бывало такое, што на канцэрт прыходзяць людзі, і сядзіць купка людзей адна в адным баку, а в іншым баку сядзіць другая купка людзей, яны між сабой ніяк не перакрыжоўваюцца, напрыклад. То цяпер іншая сітуацыя. Цяпер значна болей людзей, і яны такія больш згуртаваныя, чымсьці было раней гэта. Ну, напэўна, вот, абапіраючыся на гэта, узнікла ідэя праекту «Нашы ў Польшчы». Вот я на тваім YouTube-канале гляджу перыядычна гэтыя выпускі. Раскажы і пра свой канал, як ён развіваецца, і пра гэты праект. Ну, праект у любым польскім горадзе будзе вуліца нейкага дзеяча, звязанага з Беларусю. Найперш, гэта, безумоўна, героі усялякіх польска-беларуска-літоўскіх паўстанняў, і Каліноўскага, і Касцюшкі. Вось. Ну і розныя літаратары, якіх мы маглі б дзяліць, але навошта нам дзяліць, калі яны належаць і Польшчы, і Беларусі. І бывае часта, што і Літве таксама. Напрыклад, Людвік Кандратовіч, ён жа Владзіслаў Саракомля. У Варшаве аж 2 вуліцы. Ёсць ягонае імя і Саракомлі, і Кандратовіч. Вось. Эмілія Плятар, вельмі шмат такіх значных персонаў, якія звязаныя з Беларусю паводле не толькі фактаў свайго нараджэння, а паводле таго, што яны і усведамлялі сябе крэўна ад, ну, не скажу, што беларусамі, але людзьмі, якія паходзілі вось з гэтай нашай тэрыторыі, якая цяпер завецца Беларусю. Ну і таму захацелася неяк сістэматызаваць крыху гэты. Вось мы знялі некалькі выпускаў, таму што мы час ад часу займаемся відэапраектамі, пачынаючы з 2020 года досыць перыядычна. У 2020 годзе мы для Белсата рабілі такую праграму, таксама звязаную з імёнамі людзей, якімі названыя вуліцы. У той раз гэта былі беларускія вуліцы беларускіх гарадоў, мястэчак і вёсак. І там в асноўным мы разбіралі
Ну, вось гэтых персанажаў, якімі чамусьці названыя вуліцы нашых месцаў, дзе мы жывем, всякіх панамарэнак, шаранговічаў, всякіх катаў, прыстасаванцаў, кар'ерыстаў. Вось. І гэта прыпала акурат на 20-й год і на восень, калі досыць небяспечна было здымачнай групе знаходзіцца на вуліцах Менска, але мы здзейснілі гэты подзвіг і адзнялі ўсё ж такі гэты весь серыял, шмат серыйны. Паглядзіце, «Шыльды» называецца. Гэта ўсё это знята ўсё ў Беларусі, пра беларускіх антыгерояў, так бы мовіць. Ну вось, а тут у Польшы мы ўжо, вось наша Польша, это быў такі серыял пра пазітыўнейшых персанажаў, сапраўды герояў, сапраўды людзей, якія шмат дасягнулі ў жыцці праз свае таленты альбо праз тое, што яны хацелі змяніць да лепшага сваю зямлю. Гэта ўжо называецца так, наша Польшча. Ну, зараз шмат хто не мае аптымістычнага настрою, часам падаецца, што все дрэнна, што дна няма, будзе все горш, нічога добрага наперадзе. Калі, цытуючы словы з песні, чакання дастала сапраўды, якая тут формула можа быць аптымістычная ці формула выжывання для Вона Вольскага, калі такі настрой? Ну, трэба паспрабаваць, я не псіхолог і не магу раіць, бо это адказнасць вялікая. Сам я ратуюся часцей за ўсё іроніяй, сарказмам і гумарам. Бо ў любой сітуацыі можна знайсці такія прикольныя моманты, прикольныя нейкія, за што можна зачапіцца, з чаго можна смяяцца. Вось. Насамрэч, амаль у любой сітуацыі. І праз гэта можна ўратаваць сябе, бо калі суцэльнае чарноце, суцэльны негатыў, і ты не бачыш ніякага прасвету ў гэтым, а пачынаючы з пэўнага часу, там з 20-го году мы бачым, як усё развіваецца такім вельмі паводле нейкага дзіўнага сцэнару, і сапраўды няма мяжы абсурду. Але само па сабе это вельмі цікава, прынамсі это цікавы час, і нам пашчасціла жыць у ім. А калі глядзець іранічна на падзеі 2020 году, можна глядзець на іх так, напрыклад? Ну, безумоўна, можна. Ну, як без іроніі глядзець на чалавека, які выходзіць да нейкіх працаўнікоў заводу, ён лічыць, што это ягоныя людзі, што это ягоны завод, што ён гэтымі рукамі это завод ледзь не пабудаваў, а тут яму пачынаюць крычаць «сыходзь», і відаць, як ён мяняецца ў твары, як яго плюшчыць, як ён... То гэта досыць смешна і весела за гэтым назіраць. Былі яшчэ шмат было момантаў такіх, калі выходзілі да людзей, ты, каго туды пасылалі, всякие там старшыні розных камітэтаў, розныя людзі на пасадах, і якія нічога там, ну, не маглі давесці сваю нават думку, таму што там ну, не было чаго даводзіць практычна. Вось. Бо трэба было б даводзіць, што я хачу застацца на пенсіі на гэтай пасадзе, а вы мне перашкаджаеце, не даеце. Разыходзьцеся, я хачу дапрацаваць і пайсці капаць свой агарод на лецішчы. Вось. Было шмат такіх і смешных, і аптымістычных, таксама шмат было момантаў, калі збіраліся поўныя плошчы людзей, і ніхто гэтага не чакаў, здавалася, што народ у Беларусі ўжо такі амаль зусім апалітычны, што ўсе займаюцца толькі працай на дзвюх-трох працах і зарабленнем сабе чагосьці там на існаванне, а тым не меней. І калі ўсе былі плошчы ўсіх гарадоў у чырвона-белых сцягах, чаго я, напрыклад, ну, абсалютна не чакаў. Мне здавалася, што гэта наш сакраментальны сімвал для нашай купкі вузкай творчых апазіцыйна настроеных людзей, а тут, як высветлілася, мільёны людзей
думаюць у блізкім рэчышчы, то гэта было вельмі цікава, аптымістычна. Зараз много людзі разважаюць пра тое, што ў які момант што можна было зрабіць інакш, ці былі шансы, ці былі сапраўды шансы, і ці быў час для пераменаў тады, ці проста быў час для таго, што адбылося. Шансы заўсёды ёсць, і яны, безумоўна, былі. Адно, што, на мой погляд, не было шансаў на ўзброеную барацьбу, таму што, каб выйшлі людзі з паляўнічымі стрэльбамі і пачалі падстрэльваць нейкіх там так званых сілавікоў, тады выйшлі б танкі на вуліцы і падушылі б людзей. Бо з таго боку няма ніякіх гамульцоў, няма нічога не стрымлівае, то бок няма ніякіх фактараў, які стрымліваюць там маральных, этычных. Гэтага не існуе просто. У барацьбе за ўладу ні перад чым стрымлівацца яны б не... Ну, іх хіба нічого не стрымала просто в этой барацьбе іхняй. У адрозненне ад другога боку, беларускія апазіцыянеры яны заўсёды не перакрочвалі тую лінію, за якой ўжо там пачынаецца ўзброеная барацьба і грамадзянская вайна. Вось. Але шансы і такого мірнага пратэсту яны былі, безумоўна, таму што мы бачылі па падзеях у іншых краінах, што калі, напрыклад, сілавы блок бачыць, што на вуліцах мільёны людзей, ці хаця б там сотні тысячаў, ён пачынае хістацца, і хтосьці проста складае зброю і гаворыць, я пад'ядноўваюся да гэтых людзей, да большасці. То ў нашым выпадку гэта не адбылося. Ну, оно не адбылося, таму што, на мой погляд, таму што у такі сакраментальны момант, які мог бы ўсё вырашыць, вылез кіраўнік суседняй усходняй краіны, якому менавіта гэты сілавы блок, а таксама розныя крэпкія хазяйственнікі і іншыя адміністратары, яны прызвычаіліся давяраць і прызвычаіліся ставіцца да кіраўніка гэтай краіны як да ўжо чагосьці вышэйшага нават за кіраўніка Беларусі. І калі ён сказаў, што не, ўсё легітымна, ўсё нармальна, ўсё добра, і гэта законна абраная ўлада, тады яны, можа быць, перад гэтым хістаючыся, яны ўсё ж такі сталі на месца і пачалі выконваць свае непасрэдныя абавязкі. А ці думаў ты калі-небудзь, што б сказаў пра тое, што адбываецца цяпер у 25-м годзе, апошнія гады бацька, так, і пісьменнік дзіцячы, драматург, і грамадскі дзеяч, які стаяў ля вытокаў беларускага адраджэння. Як бы ён на гэта зрэагаваў? Што ён бы мог сказаць? Гэта немагчымая сітуацыя, бо, разумееш, ну, тое, што будзе вайна Расіі з Украінай, гэта для чалавека, які фармаваўся за савецкім часам, і на той сістэме каштоўнасці, якая была, безумоўна, цалкам уся сатканая там з гнілых нітак, але некаторыя там былі такія рэчы, прынамсі, ну, ці то рабілі выгляд, ці то все роўно дзеці ў школах вучылі, што міру мір, і гэта паўсюль віселі гэтыя лозунгі, да якіх все прызвычаліся, ніхто не ўспрымаў іх, але тым не меней, што вось браты, ну і гэтак далей. То вайна Расіі з Украінай і наш удзел, як Беларусі ў гэтай вайне таксама, гэта не падуладна розуму чалавека, які фармаваўся тады ў тыя часы, і які прызвычаюся, што, ну, прынамсі, што з Украінай трывалыя, моцныя сувязі, там, партнерскія, і ў літаратараў, і ва ўсіх. І сваякі там ёсць шмат у каго, большасці людзей з нашай краіны. Таму я нават не бяруся казаць пра рэакцыю, это занадта абсурдова для яго. Вот я памятаю, у 2002 годзе я была карэспандэнткай «Свабоды» ў Менску і рабіла рэпартаж з развітання з Артурам Вольскім, з бацькам. Яно адбывалася, я памятаю, у будынку пратэстанцкай царквы, было шмат людзей. Вельмі кранальнае было развітанне. У студзені памерла маці, пісьменніца Святлана Явсеева, ёй было 92 гады. Як ты перажыў сыход? Як перажыў немагчымасць развітацца фізычна? Ну, і цяпер яшчэ перажываю, не да канца перажыў, бо ясна, што
трэба там прысутнічаць, і гэта немагчыма паводле шэрагу абставінаў. Ну, як маглі, мы там дапамаглі. Ну, што пра гэта казаць? Я думаю, што сотні тысячаў людзей перажываюць падобныя пачуцці, падобную трагічную сітуацыю. Гэта знак нашага часу. Даводзіцца з гэтым не той, каб змірыцца, а просто з гэтым даводзіцца жыць, нічога не зробіш. А што адбываецца ў Беларусі з так званым экстрэмісцкім статусам, які рэжым надаў тваім сацыяльным сеткам? Я там уже не пералічу все, што там прызнана экстрэмісцкім. Мне пакуль не надавалі экстрэмісцкім. Мы папярэдзілі нашых прыхільнікаў і тых, хто падпісаны быў, што трэба адпісацца, калі з Беларусі і калі ездзіць у Беларусь. То я не бачу як бы такога моцной страты актыўнасці там ці чагосьці такога. Я наогул перажываў, пакуль не надавалі статусу экстрэмісцкага маім сеткам сацыяльным. Бо як это все ўжо там, а я яшчэ, прычым я плявузгаў тое, што думаў, і да 20-го году, задоўга да 20-го, і ў 20-м, тым ліку, калі знаходзіўся ў Беларусі, бо 20-й і 21-й да сярэдзіны лета мы знаходзіліся ў Менску, ну не толькі ў Менску, у Беларусі. І я таксама не спыняўся, я ў Фейсбуку, напрыклад, я рэгулярна пісаў пра свае ўражанні ад таго, што адбываецца ў Беларусі, каб просто, ну, каб не спыніцца, бо каб я спыніўся, было б ясна, што ці то я баюся, ці то яшчэ нешта такое непрыемнае. Ну і я працягваў. І ўсё роўна не было ніякай рэакцыі, і ўжо потым толькі яны заварушыліся пасля таго, як мы пачалі анансавалі выпуск альбома «Лісты палітвязням». І вось тады ўжо нейкі суд, там я не помню, чаго, Лідскі раённы там ці нейкі яшчэ суд вырашыў закляйміць таўром экстрэмісцкага каналу, там нейкія мае чамусьці. Ну, карацей, не будзем залазіць у гэтай падрабязнасці, але чамусьці некаторыя сацыяльныя сеткі мае застаюцца не экстрэмісцкімі, якія, на мой погляд, якраз варта было б туды улучыць, а некаторыя больш лагодныя, яны вось якраз такія летні тэрарыстычныя. А якая была рэакцыя ўладаў на песню, «Беларусь не Лукашенко»? Ну, была прадказальная пару, я не буду называць прозвішча, потому что это яны не заслугоўваюць гэта, пару там таких этих, як іх называць, ну, этих лялек, этих, як у лялечным тэатры, яны такія надетыя на пальцы, ці марыянетак. Вось яны там абурыліся, таму што трэба было выказаць сваё стаўленне да гэтай пачварнай страшнай песні. Вось яны выказалі, ну і на гэтым галачку паставілі, і все. Ну, я захацела запытацца яшчэ пра супрацу з пісьменнікам, чые творы, напэўна, все прызнаныя экстрэмісцкімі ў Беларусі, Альгердам Бахарэвічам. Ты рабіў ілюстрацыі да яго прыгодніцкага раману «Капітан лятучая рыба». Як гэта адбывалася? Ну, Альгерд напісаў у Фейсбуку, што вось ён нечакана для сябе напісаў такі белетрыстычны твор. І цяпер засталося знайсці ілюстратара, здаць у рэдактуру, ну і тады ўжо можна выпускаць. Я ім адразу напісаў, што калі Альгерд мне скіне тэкст папярэдні, можна не рэдагаваны, я бы хацеў узяцца з ілюстрацыяй. Ну, мы знаёмыя з ім, досыць нармальна знаёмыя. Вось, ну і ён мне скінуў у інтэрнэце рукапіс, я прачытаў, і я падумаў, што якраз такі альтэрнатыўны комікс гэта тое, што павінна спасаваць да гэтага твору. Ну і сапраўды, я калі знаёміў яго з першымі спробамі там ілюстрацыю, яму вельмі спадабалася і выдаўцу. Ну і так я вельмі хутка ўсё гэта зрабіў, цягам, можа быць, крыху больш за месяц у мяне заняло это все.
Белсад кожны год на Новы год паўтарае запіс народнага альбому падляцкую оперу «Беластоку». Я кожны год гэта рэгулярна гляджу, і не толькі на Новы год. Ну, на мой густ, это лепш за все навагоднія падрыхтаваныя праграмы, што рыхтуюцца рознымі людзьмі. Што б такое ж маштабнае, легендарнае, што можа стаць легендарным, марыў бы зрабіць на сцэне з калегамі-музыкамі, калі б з'явілася такая магчымасць? Ну, па-першае, трэба было паўтарыць народны альбом, які праз некаторыя абставіны зараз, пакуль не атрымліваецца паўтарыць. Потым ёсць яшчэ супольныя музычныя праекты. Напрыклад, я нарадзіўся тут, і таксама можна было б зрабіць такую рэюніён, вяртанне гэтага праекта. Потым Міхал Анібадыстаў пасля стварэння народнага альбому меў такую ідэю стварыць марскі альбом. Ён нам напісаў некалькі песень, і я напісаў некалькі твораў для гэтай марскога гэтага палатна. Ось, потым яно неяк так заціхла, праца над гэтым, а потым, самі разумееце, што здарылася. Але, можа быць, раптам... Там ёсць чарнавікі некаторыя ў Міхала, і можна, абапіраючыся на іх, напісаць, можа быць, такі паўнавартасны зноў супольны музычны праект, прыцягнуць да супрацы іншых вакалістаў, іншых музыкаў, як мы меліся, але не паспелі. І вось, можа быць, гэта магло падтрымацца таксама. Дзякуй, Лявон вялікі, што ў такі напружаны час падрыхтоўкі да канцэрту знайшоў час для «Свабоды прэміум». Гэта быў культавы беларускі спевак, мастак, літаратар, лідар шматлікіх музычных праектаў Лявон Вольскі. Я, Ганна Соус, развітваюся з вамі. Заставайцеся ў бяспецы і са свабодай.